Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё, і госцем нашым сёння стаў дарадца Светланы Ціхановскай па палітычных пытаннях Александр Добравольскі. Добрый день, спадар Александр. Вітаю. Спадар Александр, давайте трошечку удакладнімся. Все ж таки, калі дарацца па палітычных пытаннях, гэта значыцца, што палітычны трэк офіса, то есть палітычная там тактыка, стратэгія, наратывы палітычныя, гэта у тым ліку і вашая адказнасць. Вы іх дзесьці там фармуеце, ну ці прынамсі кансультуеце, куды, у які бок палітычны лепш офісу кіравацца. Так, відавочна, гэта адбываецца з маім удзелам. Это не значит, што я ўсё фармую, таму што ёсць шмат людзей, з якімі трэба параіцца і выпрацаваць агульную візію, але я ў гэтым удзельнічаю. Шмат людзей, з якімі трэба параіцца, гэта хто? Найперш, я чаму так удакладняю, таму што ізноўку на фоне таго новага свежага скандала там ці разборак, не будзем ужываць слова там срача, ізноўку узнікла тэза пра тое, што Ціхановская сама нічога не вырашае, ні за што не адказвае, што ёй падсоўваюць, то яна і агучвае і гэтак далей. То есть вот з кім раіцеся і наколькі ўсё ж таки як палітычны дарадца, пакуль вот нас ніхто там з офіса не чуе, скажыце ўсю праўду, наколькі ўсё ж таки у выбары палітычнага курсу Светлана Ціхановская самастойная? Справа ў тым, што калі гэта важнае пытанне, то абавязкова трэба параіцца са Светланай, і тут яна вельмі часта прапануе нейкія іншыя акцэнты і каардынуе, каб, напрыклад, яе візія была зразумелая і супадала. Вось прыклады, такія пытанні, якія яна заўсёды задае. Так, што гэта значыць для людзей? Ці, а можа быць, тое, што вы прапануеце, варта зрабіць трошкі не так, а вось так, каб гэта людзі зразумелі. Ці, вось у мяне была дыскусія зараз з палітыкамі, і яны маюць вось такую пазіцыю. Давайте разбярэмся, чаму ёсць такое адрозненне і ці можам мы зрабіць так, каб была агульная візія. Яна часам і сама прапануе тэмы, якія трэба прапрацаваць. Ёсць замовы, давайте так, я буду сустракацца там з кіраўніком такой краіны. Вось давайте паглядзім, што можа быць супольнага з нашай пазіцыяй, што іх зацікавіць, што нам важна і гэтак далей. Так што я не скажу, што кожны з нас абсалютна самастойны, у тым ліку Светлана, таму што яе ёсць каманда, з якой яна абавязкова раіцца, таму што з самага пачатку было вядома, што ў яе не хапае палітычнага досведу, але зараз у яе палітычны досвед такі, што дай Бог, каб меў любы беларускі палітык, і тут ёсць проста камандная праца. Але калі Светлана кажа не, то гэта значыць не. Яшчэ хацелася просто ваше бачанне на гэтае пытанне з палітычнага пункту гледжання і палітычнай, можа быць, ну, патрэбы і мэтазгоднасці. Шмат мы чуем, ну, як называць Светлану Ціхановскую. Ці гэта прэзідэнт-элект, ці гэта нацыянальны лідар, ці гэта яшчэ вот там нешта такое лідарскае, там ці яшчэ якое-небудзь. Адразу прыходзяць людзі, якія кажуць, мы яе там прэзідэнт-электам не прызначалі, мы яе лідаркай не прызнавалі і гэтак далей, гэтак далей. Як вы ўсё ж таки лічыце, як правільна, і вот гэта сама назвы, адкуль яны з'яўляюцца? Гэта офіс іх ўсё ж таки прасоўвае, ці як? Ну, можна лідарам кагосьці прызнаваць ці не прызнаваць. Тут вельмі такая асабістая, можа быць, пазіцыя у кожнага. Але прэзідэнт-электам прызначыць немагчыма. Ніхто не можа прызначыць нікога прэзідэнт-электам. Гэта вынікі выбараў, якія адлюстроўваюць тое, як людзі галасавалі. Безумоўна, вынікі гэтыя сапраўдныя лічбы нікому не вядомыя, таму што выбары былі фальсіфікаваны, але сацыёлагі і платформа «Голас» правялі такое даследаванне
якое показала, што найверагодней Светлана Ціхановская ў першым туры выбараў 2020 года атрымала 56%. Вось гэта крыніца таго, што яе называюць прэзідэнт-элект. І не толькі яна сама, а, напрыклад, літоўскі сейм назваў у сваёй рэзалюцыі Светлану Ціхановскую як лідара, абранага беларускім народам. Таму прэзідэнт-элект гэта па факце як вынік прызнання таго, што яна перамагла на прэзідэнцкіх выбарах, прычым прызнанне гэта ёсць як у дэмакратычных краінах міжнароднай супольнасці і яе прымаюць на адпаведным узроўні, так і ў Беларусі. Нават Александр Лукашенко, які пацярпеў паразу на гэтых выбарах, правёў сваю інаўгурацыю таемна. Это значыць, ён фактычна прадэманстраваў, што ён ведае, што ён прайграў. Што да лідарскіх функцый, то трэба не толькі заяўляць, што ты лідар, а кожны дзень пацвярджаць. Не ўсе тебе будуць лідарам прызнаваць, аднак тое, што Светлана Ціхановская лідар, я думаю, што для ўсіх відавочна. Можна аспрэчваць это лідарства, можна заяўляць свае амбіцыі, і гэта нармальна. Агульная справа, канешне, павінна быць важней, але не ўсе кіруюцца вось гэтым прынцыпам. Так супала, што дамаўляліся мы са спадаром Александром на сённяшні эфір яшчэ на мінулым тыдні, а учора мне прыйшла рассылка ад офіса з інфармацыяй пра тое, што 9-10 жніўня ў Варшаве будзе праходзіць канферэнцыя Новай Беларусі. І ну фактычна гэта будзе такая штогадовая канферэнцыя, але ўсё ж таки яна адрозніваецца тым, што такі электаральны цыкл завяршаецца 5гадовы. Ну мы ж звыклі тут ўсё ж таки таким электаральным прэзідэнцкім, умоўным кажучы, цыклам 5 гадоў мераць. Таму я буду падводзіць не просто такія, можа быць, папрасіць вас такія высновы, нейкія вынікі года, а вынікі 5годкі электаральнага цыкла. І пачнем з таго, што ўсё ж таки, як вы лічыце, ці па заканчэнні гэтага электаральнага цыкла нейкім чынам сваю легітымнасць Светлана Ціхановская павінна аднавіць, пацвердзіць, любое слово выбірайце пад гэтую справу, але таму што узнікаюць так как бы пытанні, што ўсё ж такі нешта павінна у гэтым накірунку быць зроблена, ці не? Ось недавно у нас не так часто доводится просто так сесть и поговорить со Светланой, потому что у нее заўсёды мало часу, самый великий дефицит у нас это час Тихановской. И ось сели мы тут на таких не креслах, а есть у нас такие пуфики. І Святлана каже, вось каб можна было правесці выборы, вось было б супер. Ну, не просто прэзідэнцкія выборы, а нават калі прэзідэнцкія выборы правесці немагчыма, трэба гэта неяк арганізаваць. Ну, аднак давайте глядзець праўдзе ў вочы. Па-першае, прэзідэнцкія выборы, якія Лукашенко правёў, выбарамі не былі. Это была имитация и симуляция, и зразумела, что в умовах репрессии различивать, что хтосьці будзе лічыць галасы, ці люди не будут бояться выказывать свое меркаванне, не доводится. Что до электоральных циклов? Так, кожные 5 год, паводле Конституции Республики Беларусь, павінны праводзіцца прэзідэнцкія выборы. Аднак у Конституции Республики Беларусь таксама написано ў 3-м артыкуле, што крыніцай дзяржаўнай улады з'яўляецца беларускі народ, крыніцай суверэнітэту. Аднак это ж не так, таму што у беларусаў няма рэальна права выбару. Таму, зыходзячы з рэальнай сітуацыі, трэба пацверджваць сваю легітымнасць, а легітымнасць у палітычным сэнсе гэта падтрымка людзей, пацвярджаць сваю легітымнасць кожны дзень. Будуць выбары ў Коордынацыйную раду ў наступным годзе. Гэта таксама магчымасць для тых людзей, якія хочуць штосьці зрабіць, хочуць прыняць удзел у вырашэнні галоўных пытанняў, хочуць аспрэчыць лідарства Ціхановскай, ці дапамагчы Ціхановскай. Неважна, тут не ў Ціхановскай справа. Справа ў тым, што дэмакратычныя сілы гэта значна больш шырокая супольнасць. І вось будзе такая магчымасць.
Калі будзе магчымасць, каб шмат беларусаў за штосьці галасавала, то і Святлана Ціхановская, і ўсе мы, я думаю, будзем гэта толькі вітаць. Што да таго, што за 5 год. Я ў палітыцы ўжо больш за 30 год, і магу сказаць, што гэта, напэўна, першы выпадак, калі чалавек, які атрымаў падтрымку людзей на выбарах, не стаў прэзідэнтам, таму што так здарылася, што мінулы прэзідэнт утрымлівае ўладу шляхам рэпрэсій, але захаваў сваю легітымнасць, свой аўтарытэт, атрымаў міжнародную падтрымку і прызнанне, і дэмакратычнай сілы ўсё наша грамадства самаарганізуецца і стварае і структуры, і каардынуецца, і робіць супольную працу, знаходзіць агульныя інтарэсы дзеля таго, каб рухаць Беларусь да зменаў. Гэта вельмі цяжка, таму што вайна. Гэта вельмі цяжка, таму што рэпрэсіі. Але ўсё роўна не здаюцца беларусы, і мы бачым супрацу тысяч арганізацый, у тым ліку і офіс Ціхановскай, і аб'яднаны пераходны кабінет, Координаційна рада, народныя амбасады, дэмакратычныя палітычныя партыі, арганізацыі грамадзянскай супольнасці, праваабаронцы, вольныя медыі. Яны робяць кожны сваю справу, але у нас ёсць агульны інтарэс, каб Беларусь стала нармальнай дэмакратычнай еўрапейскай краінай. Таму, канешне, хваліцца шмат чым не атрымліваецца, таму што перамогі пакуль няма. Але тое, што мы дэманструем сваю здольнасць самаарганізоўвацца і працаваць на карысць перахода Беларусі да дэмакратыі, на абарону незалежнасці, гэта проста відавочна. Ёсць у нас разыходжанні, ёсць спрэчкі, і гэта нармальна, як у любым грамадстве, якое самаарганізоўваецца, якое штосьці хоча разам рабіць. Вось гэта таксама будзе тэмай на канферэнцыі. Будуць дэбаты пра розныя стратэгічныя накірункі. Трэба мяняць стратэгію, не трэба. Калі мяняць, то як? У гэты бок ці ў гэты бок? Як зрабіць так, каб усё ж нейкія прыярытэты былі вышэй за амбіцыі, якія часам людзі праяўляюць? Вось гэта, а таксама тыя прыярытэты, якія павінны быць у розных арганізацый, і як супрацоўнічаць, будзе тэмай канферэнцыі. І падвядзенне вынікаў гэтых 5 год, гэта электаральная цыкла, гэта будзе вельмі важная дыскусія. А што да наступных выбараў, то могу сказаць, што Святлана Ціхановская, як і раней, сцвярджае, што она не будзе балатавацца на будучых прэзідэнцкіх выбарах, але зробіць усё, каб выканаць сваё абяцанне і дайсці да гэтых выбараў. Ну гэта тада, калі ўсё ж таки мы дойдзем да іх, да гэтых выбараў, то я веру ў тое, што яна балатавацца не будзе. Але узнікае пытанне, вот пишут наши гледачы, а колькі яшчэ гадоў ці десяткаў гадоў Ціхановская будзе прадстаўляць беларусаў у свеце? Асабліва калі ўлічыць вось гэты дакумент, які быў на мінулай канферэнцыі падпісаны наконт таго, што вот яна не як это кажуць, бессменны лідар, то как-то выглядае сапраўды па КПССаўскі, не? Гэты дакумент, пра які вы гаворыце, называецца мемарандум аб узаемадзеянні Координаційнай рады, офіса Ціхановскай і аб'яднанага пераходнага кабінету, і там написано, што да правядзення дэмакратычных выбараў сітуацыя застаецца такой, як зараз. Вось. І няма ніякага жадання ў Ціхановскай цягнуць гэта, калі выбары адбудуцца, наадварот, трэба іх набліжаць. Яна на гэта працуе, і мы ўсе, думаю, на гэта працуем. Што да колькі гадоў, ну, часам невядома. Я аднойчы, у меня есть такі добры знаёмы Богдан Барусевич, былы адзін з лідараў салідарнасці. Мы з ім даволі доўга гаварылі, як Польшча перайшла да круглага стала. І ён казаў, што за некалькі месяцаў мы яшчэ не ведалі. Мы пісалі план на 5 год. Вось. І чаму такое адбылося? Часам змена сітуацыі, змена тэндэнцыі ці нейкая перавага сілаў, калі яны там балансуюць на пэўным узроўні, адбываецца хутка, а часам доўга чакаць. І калі мы ў першы раз былі ў офісе салідарнасці разам са Святланай у верасні 2020 года, яны нам сказалі,
что у нас гэта заняло больш за 8 гадоў. Мы сказали, ну, мы спадзяемся зрабіць это хутчэй. І думали, что нашмат хутчэй мы это зробім. На жаль, рэчаіснасць показала, что наши надеі не спраўдзіліся, ну, як і заўсёды, калі табе ніхто не супрацьстаіць, тады лягчэй дасягаць і працаваць, можна планаваць нейкія дзеянні, якія прыводзяць да вынікаў. Калі тут фактычна амаль што вайсковая сітуацыя, супрацьдзеянне цэлай дзяржавы, гэта значна цяжэй. У палякаў заняло больш за 8 гадоў, у нас заняло ўжо пасля 2020 года амаль што 5. Але трэба памятаць, што за незалежнасць Беларусі, за дэмакратыю беларусы змагаліся стагоддзямі. І ўсё ж мы зараз узгадваем і Беларускую Народную Рэспубліку, і паўстанне Каліноўскага, якія прайшлі і таму зрабілі магчымым, каб з'явілася незалежная Беларусь. Я думаю, што тыя людзі, якія змагаліся за незалежную Беларусь яшчэ ў Савецкім Саюзе, тыя, якія арганізоўвалі арганізацыю Талака, напрыклад, Беларускі народны фронт, дэмакратычныя партыі, яны спадзяваліся, што гэта будзе хутка, атрымліваецца не так хутка, ёсць адкаты, але ўсё ж галоўнае быць настойлівымі і прынцыповымі. Вось тое, што нас адрознівае беларусаў. Колькі год? Зараз, напэўна, наўрад ці хто скажа, бо гэта залежыць яшчэ ад расійска-украінскай вайны і ад мірнага працэсу і бяспекі ў рэгіёне, ад падтрымкі Расіі Лукашэнкі. Але я думаю, што ў нас ёсць свае мэты, трэба ісці да іх. І трэба не здавацца, трэба ўсё ж настояваць, што беларускі народ мае права на тое, каб кіраваць сваёй дзяржавай. Трэба вярнуць беларусам Беларусь, калі так коротко сказаць. Спадар Александр, калі гучыць крытыка на адрес і асабіста Ціхановскай, і офіса, і кабінета, ну і вот усіх астатніх лідараў, і ў адказ крытыкам кажуць: дык а што вы крытыкуеце, ідзіце і зрабіце інакш, пакажыце, як трэба. У адказ чуем, што так а як мы пойдзем зробім усе рэсурсы і фінансавыя, і палітычныя, і ўсе астатнія пад гроб пад сябе офіс, Ціхановская, і мы просто не маем магчымасці. Ну і сапраўды выглядае так, што уся, ну, напрыклад, фінансавая дапамога, якая ідзе на беларускае грамадства, там ці там да дэмакратызацыю Беларусі, яна, ну, такое ўражанне, што как бы ідзе праз офіс, ідзе ў офіс, ці як яно там. То есть як яно працуе і як размяркоўваюцца грошы? Вось учора менавіта я пачуў, я фінансамі не займаюся, але вось гэта пытанне таксама мяне цікавіць, як і ўсіх. Учора пачуў, што 3% замежнай дапамогі толькі ідзе на палітычныя структуры, такія як офіс, кабінет, координацыйная рада. Вось найбольш Ну 3% ад колькі там 165 мільёнаў ці колькі там кажуць, это добрая сума. Гэтыя лічбы фантастычныя, такіх лічбаў я не ведаю. Зараз просто скажу, на што ідзе. У першую чаргу гэта ідзе на адукацыю, гэта ЕГУ, гэта іншыя адукацыйныя праекты, гэта стыпендыі для беларускіх студэнтаў, якія вымушаны былі пакінуць сваю краіну, гэта праграма Каліноўскага. У другую чаргу гэта ідзе на праваабарончую дзейнасць, таму што беларусы зараз церпяць вельмі ад рэпрэсій. У трэцюю чаргу гэта ідзе на незалежныя медыі, у тым ліку на Белсат, але і не толькі. Вось, і далей ідзе грамадзянская супольнасць, ёсць шмат розных ініцыятыў і арганізацый, якія у самых розных сферах працуюць з уразлівымі групамі. І, напрыклад, Рада культуры вельмі істотную падтрымку мае і вельмі эфектыўна, на мой погляд, працуе. І шмат якія арганізацыі, якія працуюць там з моладдзю, з пенсіянерамі, займаюцца грамадскай адукацыяй і гэтак далей. І вось гэта галоўнае ў тым сэнсе, што мы разумеем,
что стратегія дэмакратычных сіл не можа быць стратэгіяй толькі офіса, кабінета ці нейкіх іншых структур, напрыклад, палітычных партый, а гэта такая сеткавая стратэгія, калі толькі супольнымі намаганнямі можна дамагчыся агульнай мэты. І вось тут, канешне, гэта сенсітыўная тэма, таму што тыя, хто атрымліваюць нейкую дапамогу з-за мяжы, адразу становіцца пад прыцэл не толькі спецслужбаў беларускіх, але і сяброў, якія зайздросцяць часам і часам маюць падставы сумнявацца, ці эфектыўна гэтыя сродкі расходуюцца. Але абсалютна дакладна, што вельмі малую частку гэтых сродкаў атрымліваюць палітычныя структуры. Больш таго, розныя замежныя арганізацыі, донары якраз не любяць і не хочуць і не выдзяляюць сродкаў на дзейнасць, якая хоць так ці інакш блізкая да палітыкі. Вось гэта простая для разумення сітуацыя. Я думаю, што і гэта зразумела тым, хто хоча ў гэтым разабрацца. Што да эфектыўнасці выкарыстання, так, не заўсёды гэта эфектыўна, але тут атрымліваецца так, што тыя, хто атрымліваюць падтрымку, яны і справаздачацца перад тымі, хто выдзяляе грошы. Ніякіх грошай офіс Ціхановскай не размяркоўвае і ніколі не размяркоўваў, і мы свядома не хочам гэта рабіць, тым больш, што в гэтым няма патрэбы, таму што самі мы здабываем вельмі шмат, не шмат для сябе, але шмат для астатніх. Вось тое, што Ціхановская кантактуе з кіраўнікамі дзяржаваў, з прэм'ер-міністрамі, прэзідэнтамі, з Еўрапейскай камісіяй, дае магчымасць, каб донары, якія падтрымліваюць Беларусь, атрымлівалі больш сродкаў. І дзякуючы дзейнасці нашай міжнароднай каманды, я ўпэўнены, мы столькі сродкаў для беларускай супольнасці, для беларускага грамадства падтрымкі ніколі не мелі, як пасля 2020 года. Тым не менш, вось давайте, я хацеў пазней гэтае пытанне задаць, але калі мы ўзгадалі сустрэчы на высокім узроўні з кіраўнікамі розных краінаў, гучаць вельмі прыгожыя словы, вельмі шмат абяцанняў на адрес беларусаў, дэмакратычных сілаў перадаюцца праз Ціхановскую. Але потым што мы бачым? Пагаршаецца сітуацыя для беларусаў, фактычна паўсюль. Змяняюцца міграцыйныя законы не на карысць беларусаў. Я уже не кажу про сітуацыю у Літве. Там ввогуле как бы незразумела, што адбываецца часам, і чуваць такія папрокі, што там жа офіс Ціхановскай, там Ціхановская, яна там с Наўседай там ледзь не праз дзень сустракаецца. Што яна не можа вырашыць гэтыя пытанні, пачынаючы ад нейкага незразумелага ліцвінізма, абвінавачванняў і заканчваючы пытаннямі легалізацыі, калі людзей часам беспадстаўна прызнаюць пагрозай нацыянальнай бяспекі. Маўляў, што гэта? Так вот, як вы з палітычнага пункту гледжання ацэньваеце гэтую сітуацыю, што фактычна прымаюць, абяцаюць, але ад пачатку ведаюць, што что-то там паабяцалі, але не абавязкова выконваць, таму што а што? Прымаюць, абяцаюць і шмат чаго выконваюць не ўсё, і звязана гэта з тым, што вайна. Беларусы былі героямі до 22 года, а пасля сталі ізгоямі, таму што з Беларусі быў напад на Украіну расійскіх войскаў. Ляцелі ракеты, ішлі танкі. І тут вельмі моцна змянілася стаўленне для беларусаў. Не толькі да беларусаў, не толькі да Беларусі як краіны, як рэжыму, а таксама да беларусаў, якія жывуць за мяжой. Як і да рускіх. І калі хтосьці думае, што вельмі лёгка зараз аддзяліць беларусаў ад рускіх, то ён памыляецца. Канешне, нам вельмі важна распавядаць і паказваць, даказваць, што беларусы не падтрымліваюць гэту вайну. І сацыялагічныя апытанні паказваюць, што абсалютная большасць беларусаў не падтрымліваюць гэту вайну. Аднак, а ў Расіі вельмі шмат людзей падтрымліваюць. Аднак гэта трэба кожны дзень стукацца.
Таму што ніхто не хоча думаць пра Беларусь, калі яго не ставяць перад пытаннем, што з гэтым трэба штосьці рабіць. Па ўласнай ініцыятыве нашы інтарэсы ніхто абараняць не будзе. І калі б не дэмакратычнай сілы, калі б не народныя амбасады, калі б не кабінет і офіс, то сітуацыя была б значна горшая. Таму што зменена заканадаўства ў Польшчы і лепш зараз можна абараняць беларусаў. Але ёсць праблемы, і мы ведаем, што яны ёсць. У Літве таксама ёсць магчымасці, мы выкарыстоўваем, але грамадская думка рыхтуецца да вайны. Вайна – гэта тое, што абмяркоўваецца ў літоўскім грамадстве. І літоўцы пытаюцца, а што будзе, калі раптам пачнецца гэта вайна, і што будуць рабіць беларусы, якія ў нашай краіне. Вось эта насцярожанасць, яна расце, таму што зараз не сканчаецца вайна. І нам трэба пераадолеваць гэта. Каб у нас была такая чырвоная дорожка перад намі, то нашы дасягненні былі б значна большыя. Але, як і заўсёды, мы імкнемся дапамагаць беларусам вырашаць свае праблемы. Больш за тое, мы ведаем, што толькі разам з рознымі іншымі арганізацыямі мы можам дапамагаць беларусам, і таму падтрымліваем такія арганізацыі, якія дапамагаюць беларусам у самых розных краінах вырашаць і праблемы легалізацыі, банкаўскіх рахункаў, і наогул часам дыскрымінацыі, таму што гэта ёсць. Аднак на гэтым шляху ёсць шмат перашкодаў, і не ўсе палітыкі на самой справе звыклі не звыкла для іх справа заўсёды выконваць свае абяцанні. Што да Злучаных Штатаў, так, там змянілася палітыка такім чынам, што зараз новую адміністрацыю значна менш цікавіць Еўропа, яшчэ менш Беларусь, у тым ліку і Украіна іх значна менш цікавіць. І таму трэба лічыцца з той рэальнасцю, якую мы не можам змяніць. Але мы ўсё ж падтрымліваем кантакты з новай адміністрацыяй Злучаных Штатаў дзеля таго, каб тыя магчымасці, якія можна зараз выкарыстаць, каб мы іх выкарыстоўвалі для абароны беларусаў. Хеджигер пытаецца: усё больш адчуваецца раскол сярод апазіцыі на тых, хто атрымоўвае гранты і катаецца па замежжах у адпусках і цёплых краінах, і тых, хто ім зайздросціць. Як паменшыць гэты раскол? Меркаванне ваша. Ведаеце, тут шмат ёсць такіх і вялікіх, і малых перашкодаў для ўзаемаразумення. Ну, па-першае, напэўна, ёсць тыя, хто мае вялікі досвед атрымання грантаў, ужо прызвычаюся жыць у такой сітуацыі, і, можа быць, кагосьці менш цікавіць агульная справа, а цікавіць свае інтарэсы. Такое бывае, і такое бывае не толькі у сітуацыі з грантамі. Кожны з нас можа бачыць, што сярод нас ёсць такія людзі, якія больш працуюць на сябе, чым на агульную справу. І вось гэта звычка кіравацца найперш сваімі інтарэсамі прыводзіць да таго, што такі чалавек не давярае іншым, таму што думае, што я б на іх месцы зрабіў так. І у мяне ёсць такі адзін прыклад яскравы, калі я яшчэ быў дэпутатам, першы раз абраны на сустрэчы з выбаршчыкамі, адзін кажа: ну вы вось так сабе там кватэру набылі, атрымалі бесплатна машыну. Я кажу: не. І кватэру атрымаў кааператыўную, яшчэ это было пры Савецкім Саюзе, па чарзе, і машыны ў мяне няма. Кажа: ну і дурак. Вось некаторыя так і думаюць, што я б на яго месцы там такое зрабіў, а калі ён не зрабіў, то ён дурак. Дык вось гэта адна з прычын такой зайздрасці, што ёсць тыя людзі, для якіх агульная справа не мае вялікага значэння. А ёсць тыя людзі, у якіх ёсць амбіцыі, якія перавышаюць клопат пра агульную справу, пра вяртанне Беларусі да дэмакратыі. Але ёсць і тыя, якія проста сапраўды дыскрэдытуюць дэмакратычны рух, калі высвятляецца, што яны выкарыстоўваюць супольную справу для сваіх уласных інтарэсаў. Ну, я магу сказаць, што тыя, хто катаецца па замежжах, як тут кажуць, хутчэй за ўсё, гэта тыя, якія
у большай ступені схільныя рабіць агульную справу. І калі я, напрыклад, бачу Андрэя Стрыжака, які паехаў кудысьці адпачыць, то я ведаю, таму што часткова ведаю, хто ў яго камандзе, што каманда часта выпірае яго і кажа: Андрэй, ты больш не здольны нармальна працаваць, ты перагружаны, у цябе нервы не вытрымліваюць, з'ездзі на 5 дзён адпачыць. Але ёсць яшчэ праблема недахопу камунікацыі, недавер, які ўзнікае з таго, што людзі проста не пагаварылі паміж сабой. Ну, а ёсць тыя, якія хочуць аспрэчыць лідарства, прадэманстраваць сваё. Вось у іх таксама ёсць магчымасць зрабіць і паказаць лепш. Віктор К. піша: чаму агульным месцам у апазіцыі стала тое, што вакна магчымасцяў трэба чакаць? Чаму не зрабіць высновы з прычынаў паразы і накіраваць высілкі на знішчэнне гэтай прычыны, каб стварыць тое вакно? Дарэчы, вось ад самага пачатку я вярнуся, толькі было пытанне ад Вожыка Патрыёта, ну прыблізна на гэтую ж тэму, акурат такі будзе да кучы. Што цяпер можна рабіць, каб падвысіць уплыў дэмсілаў на сітуацыю непасрэдна ў Беларусі? Вось стратэгічнае мысленне павінна прыводзіць да рэалістычнай ацэнкі сітуацыі. Калі мы кажам, што зараз у нас не хапае нашых магчымасцяў, гэта не значыць, што іх няма. І таму нам трэба, каб у нас нашыя магчымасці павялічваліся, каб была лепшая наша каардынацыя, каб у нас была дзейнасць больш сфокусаваная на мэтах, а не такая, што у самыя розныя накірункі і не абавязкова мы памятаем, да чаго мы хочам дайсці. Гэта адзін накірунак: узмацняць сябе і узмацняць каардынацыю, супрацу. Гэта робіцца, і я думаю, што мы можам проста паказаць, што шмат якія арганізацыі раней не ведалі адна пра адну. Старая апазіцыя з новай апазіцыяй там мелі нейкія непаразуменні. Старыя неўрадавыя арганізацыі з новымі ініцыятывамі таксама мелі розныя непаразуменні. Зараз нам удалося пераадолець вось гэтыя бар'еры для супрацы, і, напрыклад, у Коордынацыйнай радзе прадстаўлены самыя розныя людзі, якія прадстаўляюць розныя палітычныя погляды, розныя арганізацыі, але яны больш ці менш, пакуль што яшчэ не так, як хацелася б, могуць прымаць супольныя рашэнні і каардынавацца. У нас ідзе каардынацыя паміж самымі рознымі арганізацыямі. Ёсць прыклады, напрыклад, тыя людзі, якія дапамагаюць палітвязням, пацярпелым ад рэжыма, аб'ядналіся ў кааліцыю, каб дапамагаць. І гэта фонды салідарнасці, і не толькі. Праваабаронцы маюць праваабарончую кааліцыю. Гэта значыць, што яны супрацоўнічаюць, а магчыма дзесьці канкуруюць, але ўсё роўна больш супрацоўнічаюць. Што да акна магчымасцяў, калі яго зараз няма, то чаму яго трэба чакаць? Трэба чакаць, пакуль зменіцца сітуацыя і баланс сілаў, але гэта не значыць, што трэба толькі чакаць. Трэба набліжаць прыход акна магчымасцяў. І таму і павялічваць свае магчымасці, і прагназаваць, як будзе развівацца сітуацыя, каб скарыстацца. І ёсць яшчэ трэці накірунак, пра які у пытанні нічога няма. Трэба рыхтавацца да таго, каб калі будзе акно магчымасцяў, мы ведалі, што рабіць у першыя 5, 10, 15, 50, 100 дзён і далей. І таму у нас распрацавана стратэгія перахода да новай Беларусі, такі рамачны дакумент, які шмат чаго апісвае, каб мы проста не праваліліся, калі атрымаецца, што зараз сітуацыя змянілася, і мы тады пачнем пытацца, а што рабіць. Вось такі адказ са стратэгічнага пункту гледжання на гэта пытанне. Так, яшчэ пытанне ад... Прабачце, Зміцер, да. Я частку другого пытання, напэўна, зараз прапусціў, нагадайце. Баюся, што не адказаў.
Ну там было два пытання першае про тое что ўсё ж таки рабіць каб не было раскола і першае пытанне было от Вожыка. Дарэчы, Вожык, цябе тут назвалі падстаўным, які задае правільныя пытанні. Вот так что я лукашыст, які падстаўнымі карыстаецца. Так вось Вожык пытаўся про тое, дзе гэта вярнуся, што можна цяпер зрабіць, каб падвысіць уплыў дэмсілаў на сітуацыю непасрэдна ўнутры Беларусі. Вось якраз тут у нас мы адчуваем недахоп магчымасцяў для того, каб працаваць унутры Беларусі. Беларусі ёсць супраціў, мы яго бачым, мы, на жаль, амаль што ім не кіруем. Ён такі спантанны, і гэта не супраца з уладай. У нас было шмат інфармацыі, што можна рабіць, каб набліжаць змены. Яна не гучыць кожны дзень, таму што гэта не вельмі бяспечна, але беларусы да гэтага прысылаюць інфармацыю пра тое, што там робіцца, прысылаюць інфармацыю нават пра такія спантанныя акцыі. І я думаю, што наша задача зараз інтэнсіфікаваць гэтую працу. У нас ёсць такі план, каб зрабіць трошкі інакш гэта, але пакуль што рана пра гэта казаць. Ну і нашы магчымасці, шчыра кажучы, пакуль што вельмі абмежаваныя ў Беларусі з-за тэрору. Другое, гэта праца з элітамі. І таксама у нас не атрымалася ў 2020 годзе, каб эліты, гэта спрэчна, там некаторыя не лічаць тых людзей элітай, але з паліталагічнага пункту гледжання гэта эліта, якая кіруе. Шмат людзей у Беларусі патрыёты, яны лічаць сябе дзяржаўнікамі, і яны могуць зразумець, што дзяржаўнасць Беларусі можа быць страчаная, калі будзе далей вось такая палітыка, якая фактычна прыводзіць да паглынання Беларусі Расіяй. У нас ідзе праца з такімі людзьмі, яна не вельмі бачная, яна будзе больш інтэнсіўная. І зараз вось, напрыклад, канцэпцыя ілюстрацыі – это тое, што вельмі істотна для такіх людзей, каб яны зразумелі, што тыя, хто не займаўся рэпрэсіямі, не будуць мець ніякіх праблем, каб працягнуць працу ў Новай Беларусі. І мы далей будзем праводзіць з імі інфармацыйную кампанію, не заўсёды публічна, але таксама вельмі важная праца, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі. Ось, дарэчы, нечаканае пытанне. Калі 21 чэрвеня крытыкі Ціхановскай выберуць сабе новага лідара, то вы прызнаеце гэтага новага лідара? Ну, я так разумею, маюцца на ўвазе вось гэтая канферэнцыя нязгодных, якую запланавалі правесці ў Варшаве 21 чэрвеня. Дарэчы, там потым, можа быць, у жніўні будзе канферэнцыя Новай Беларусі, дзе могуць выбраць новага лідара, могуць правесці канферэнцыю аматары піва, выбраць новага лідара, ну там, скажем, Вольная Беларусь. Будзеце ўсіх прызнаваць? Так, я абавязкова, напрыклад, я не пытаўся ў астатніх, але сам я абавязкова прызнаю таго лідара, які будзе абраны нейкай супольнасцю. І калі такі чалавек захоча ў чымсьці супрацоўнічаць, то я думаю, што можам абмеркаваць такое пытанне, калі у нас ёсць агульныя мэты. Калі ёсць жаданне проста аспрэчыць і накідаць там бруду, ну, я думаю, што ўсё ж ёсць такі сіндром, калі не атрымліваецца ў асноўнай дзейнасці ў барацьбе з рэжымам, то значна лягчэй ваяваць са сваімі, но мы дакладна са сваімі ваяваць не будзем, нават з тымі, хто нам не падабаецца. Ну да, давайте нам больш лідараў, хорошых і маладых. Так, пытанне таксама цікавае было. Пасля сітуацыі з Мельнікавай, якія крокі былі прадпрынятыя офісам і астатнімі арганізацыямі для дэмсілаў для пошука агентаў? Ну, па-першае, у нас ідуць заўсёды істотныя, вельмі сур'ёзныя праверкі людзей, якія з намі працуюць у офісе. І таму пакуль, дзякуй Богу, нічога такога не адбывалася. Тое, што адбылося з Мельнікавай, гэта, ну, відавочна, вельмі непрыемны інцыдэнт, і трэба прадумаць далей, як працаваць. Я ведаю, што і ў Каардынацыйнай радзе было абмеркаванне, і ёсць створаная рабочая група
якая займаецца гэтым пытаннем, і будуць яшчэ прынятыя меры, каб далей такого не было. Ну, напрыклад, ужо прынята рашэнне пра тое, што будзе сфармавана юрыдычная асоба, якая падпарадкоўваецца Коордынацыйнай радзе, каб не было такіх выпадкаў, калі нейкая іншая юрыдычная асоба атрымлівае дапамогу для Коордынацыйнай рады. За ўсё не скажу, гэта, я думаю, што варта з Артёмом Бурханом, напрыклад, пагаварыць, таму што ён якраз кампетэнтны в этой справе. Думаю, што і ў НАУ прынятыя меры, хотя хочу сказать вельмі для мяне важную рэч. Калі спецыяльныя службы Беларусі ці іншай краіны дасягаюць поспеху, то вініць тых людзей, якія не маюць магчымасці змагацца са спецыяльнымі службамі, не варта, неправільна. Трэба вініць іх у тым, што яны штосьці сваё не зрабілі, але ў самім гэтым кейсе это тое самае, што вініць Антона Матольку за тое, што беларускія спецслужбы ўрэшце дамагліся, каб пару чалавек там з тых, хто працаваў на беларускі гаюн, каб іх дэнамізаваць. Вось давайте разумець заўсёды, хто вінаваты ў рэпрэсіях, хто вінаваты ў праблемах, хто стварае гэтыя праблемы, а не вінаваціць тых, хто змагаецца, каб гэтых праблем не было, і можа быць не заўсёды паспяхова, таму што гэта ўсё ж супрацьстаянне. І ў супрацьстаянні ты не заўсёды выйграеш, нягледзячы на твае маральныя прынцыпы і маральную перавагу. Коротко, гаспадар Александр, ці чакалі вы, што будзе такі вялікі скандал з-за словаў Святланы Ціхановскай пра узгадкі 20-го года, што адбылося ў кабінеце Ярмошынай, і пра тое, што ёй пагражалі дзецьмі, якія на той момант знаходзіліся ў Літве. Ну, і пра гэта было паведамлена яшчэ ў 20-м годзе і не раз потым агучвалася. Праўда, у кагосьці там кароткая інфармацыйная памяць, ну, ці можа быць адмыслова кароткая інфармацыйная памяць, але тым не менш, вось на падставе гэтых словаў столькі усяго на вонкі как бы выйшла, якія прэтэнзіі ёсць і да Святланы, і да офіса, і ўвогуле да дзейнасці дэмакратычных сілаў. Я асабіста не чакаў такой рэакцыі. Хачу нагадаць, што гэта было інтэрв'ю BBC на ангельскай мове, і недзе там пасля 10-го пытання ці 15-го было зададзена пытанне пра тое, а што ж усё ж адбывалася у Цэнтральнай выбарчай камісіі, куды Святлана прыехала падаваць скаргу на фальсіфікацыю выбараў. Тое, што Святлана расказала, гэта так яно і ёсць. Там яшчэ тыя людзі, якія цытавалі, не працытавалі па нейкіх прычынах частку з таго, што было сказана, і гэта наогул здымала б гэтыя абвінавачванні, якія зараз выліліся на Святлану Ціхановскую. Канешне, у нас няма ідэальных людзей, і няма Божая маці, якая недакранальная. Можна ўсіх крытыкаваць, але я думаю, што ўсё ж трэба паказваць, на што гэта працуе. Таму што ёсць тыя, хто зайздросцяць, тыя, хто хацелі б самі быць лідарамі, ёсць тыя, хто лічаць, што Святлана Ціхановская магла б зрабіць больш. Ну, ўсё ж у агульнай справе павінна быць нейкая мяжа для таго, каб выказвацца такім чынам, якім некаторыя выказваюцца пра Святлану Ціхановскую. Я не хачу сказаць, што яна недатыкальная, але проста хто б так не гаварыў супраць каго б-небудзь, для мяне гэта вельмі падазрона і непрымальна такім тоне гаварыць. Таму што калі людзей перапаўняе злосць, то, канешне, яна выплеснецца і на адных, і на другіх, і на трэціх. Тым не менш, Святлана показала, што яна робіць сваю справу, і яна будзе рабіць сваю справу. Дарэчы, вам не падаецца, што ўсё ж таки варта адказаць на тыя словы Лукашэнкі наконт 15 000, якія нібыта там ён па яго загаду далі на дарогу Ціхановскай?
Варта, напэўна, адказаць, і я магу так шчыра сказаць, што гэта вялікая траўма была для Святланы. Вось гэтая сітуацыя, калі мы праз 5 дзён з Ганнай Красулінай прыехалі ў Вільню і адразу яшчэ не маглі сустрэцца з Святланай, таму што ковід там, і ахова яшчэ не разумела Святланы, якая ўжо тады была, кім можна, з кім нельга кантактаваць. Мы тады паспрабавалі пагаварыць, зразумелі, што это вялікая траўма, яна наогул лічыла, што гэта з яе боку недапушчальна было, што яна так ўсё ж здалася у той час і пагадзілася з'ехаць. Я думаю, што і я сам не ведаю адказу на гэта пытанне вось з той пары, ўжо амаль што 5 год. Але я магу сказаць, што ўсёй сваёй дзейнасцю Святлана показала, што яна ўсё ж памятае пра тыя чэргі людзей, якія стаялі, збіралі за яе подпісы, і адказная перад тымі, хто за яе прагаласаваў. Таму на ўсе пытанні варта даць адказ, але я зараз не гатовы сказаць, які гэта адказ. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хоць пытанняў яшчэ засталося вельмі шмат. Дарэчы, Владимир Кісляк, пытанне про тое, як навесці парадак у краіне, ну фактычна яно было зададзенае троху іншымі словамі, пытаннем Вожыка патрыёта, які пытаўся, як ўсё ж таки павялічыць уплыў на сітуацыю унутры Беларусі, і адказ мы чулі Дабравольскага. Ён можа задавольваць ці нас не задавольваць, але вось такое бачанне на сёння. Прынамсі, я спадзяюся, што альбо са спадаром Александром праз пэўны час, альбо з кімсьці з іншых, са спікераў офіса Ціхановскай мы працягнем гэтую тэму, зададзім тыя пытанні, якія яшчэ не задалі сёння, але на сёння мы вымушаныя развітацца. Дзякую вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў дарадца Святланы Ціхановскай па палітычных пытаннях Александр Дабравольскі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве Беларусь.